Хвала Христу. Чарговая наша лекция, это уже другая, у познаванні важности Слова Божия, что такое Слово Божие. И гэтую тему я падрыхтаваў паводле документа другого Ватиканского собора. Это невялічкі документ. И он показывает важность Божьего объявления. Что есть Божье объявление и Библия, есть, конечно, часткой Божьего объявления, тому что яно, Божье объявление, оно записано в этой книзе. И тому я спробую прокомментовать этот невеличкий документ другого Ватиканского собора, трошку комментаров своих, и там классно, сапраўды, такие пункты расставленные. Но первая речь – это понятие Божьего объявления. Что такое Божье объявление? Мы бачим на сторонках Святого Писания, в Старом Заповете, что Бог начинает приходить до конкретных людей. Это будет Ной, это будет Авраам, якого традиция называет отцом нашей веры, это будет патріарх Якуб, патріарх Язеп, після там король Давид. Это будут пророки, праведники разные. И Бог им объявляется. И это значит, что Бог сам про себя рассказывает. Бог выходит со своей инициативой. Часто люди кажут, что у каждого своя правда, у каждого своя религия. Христианство есть религия объявленной. Это не то, что вот люди выдумали, як бы им добро было поклоняться Богу. Это есть важный момент, что подобно как габрейская религия, иудаизм, так и христианство есть религией объявленной. То есть Бог вышел с инициативой, Бог сам про себя стал говорить. Без этого мы про его не ведали ничего. Коли мы не будем принимать Божьего объявления, то мы у нашей побожности и религийности про Бога насочиняем многое. Неколи один таки человек трапно сказал: Бог створил человека на свой образ и подобенство, и, на жаль, человек отказал ему тем же. И это правда. Коли не працуе гэты эпизод Божьего объявления, то мы начинаем у нашей побожности сочинять про Бога рознае. И вот этот процесс Божьего объявления, с которого все пачалося, да, он был перш за все вусным. Это значит, что Бог объявлялся такому Аврааму, и Авраам после своим потомкам, да, своим детям, нащадкам, он передает то, что он принял. Таму гэты працэс перш за ўсё ішоў такім працэсам вусным. У адным з фільмаў пра Авраама, можа, «Стварэнне свету», здаецца, называўся гэты фільм, вельмі класна паказана, як Авраам распавядае, як Бог ствараў свет. В нашай наіўнасці мы, канешне, думаем, што да, Бог стварыў свет, і тут жа нехта вот сеў запісаў. Канешне ж не. Вось гэта інфармацыя, яны перадаваліся з пакалення ў пакаленне. І там у фільме паказаў рэжысёр, што сядзіць Авраам, вакол яго вялікая колькасць дзяцей, яны маўчаць, і ён ноччу пры вогнішчы пачынае ім расказваць, што на пачатку так не было. Не было сонца, не было ночы, не было агню, а была пустэча, да, і вот Бог сказаў, няхай будзе сонца, ну і так далей. І вот это вот Божье объявление адбывалася вусна, и пасля яго стали записывать, по мере того, как развивается культура, как пришла необходимость записывать. И мы верим у тое, что тыя таксама, хто записывал гэтые объявления Божие, да, что яны таксама были верные Богу, и их натхніў Дух Святы. Значит, натхненные Духом Святым были тыя праведники, которым Бог явился, каб яны выконвалі ягоныя заданні, это будуць патрыярхі, прарокі. Але таксама натхнёныя былі тыя, хто пісаў. І так, напрыклад, мы маем прарока Ісаю, а на самой справе, як мінімум, так кажуць даследчыкі, ёсць 3 аўтары гэтай кнігі. Скорей за ўсё гэта будуць вучні прарока Ісаі. Таму што нават не столькі важна,
ці сам аўтар пісаў, ці ён казаў, а пад яго дыктоўку запісвалі. А можа нехта яго слухаў, і пасля, каб не знікла нічога, ўзяў, запісаў. Таму што не факт, што прарокі павінны былі быць адукаваныя, каб запісаць тое, што гаварыў Гасподзь. І усё это цэлы працэс Божага аб'яўлення. Для нас што важна, што ён адбываецца пад натхненнем Божым. То есть, калі Бог вусна гаворыць і чалавек вусна пераказвае інфармацыю, ён пад натхненнем Божым, і калі запісвае сам, ён таксама пад натхненнем Божым, і калі запісваюць іншыя тое, што пачулі, таксама мы верым у тое, што яны былі пад натхненнем Божым, што Гасподзь іх на гэта натхніў. Это так описываю, як магу, это працэс Божага аб'яўлення. Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община Мужчины Святого Иосифа хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи и предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом! Ватыканскі сабор кажа, што чалавек, который запісваў тое, што павінен запісаць пад натхненнем Божым, канешне ж, ён запісваў паводле тых рэсурсаў чалавечых, которые ў яго былі на той час. Гэта значыць, што кантэкст часу трэба ўспрымаць. Напрыклад, калі псальміст кажа, што слава Божая да краёў зямлі. Мы ж это вобразна разумеем. Што значыць да краёў зямлі? Земля ж круглая. У нас уже других нават думак няма, мы ўжо амаль што нараджаемся з гэтай інфармацыяй, амаль што. А яны не, габрэі, думалі, што сапраўды ёсць недзе край зямлі. Ніхто ж не думаў пра тое, што яны бачылі там недзе гарызонт, лінію. І там, недзе далёка, сапраўды ёсць край. Калі яны глядзелі на неба, і яны бачылі, што яно блакітнае. А што блакітнае? Мора, акіян. Таму яны разумелі, што пад намі мора, і над намі таксама мора, а Бог стварыў як купал. І гэтае мора не падае сюды на низ. А калі ён прыадкрыеце яго, тады пачынаецца дождж. Канешне ж, гэта наіўна. Але што важна, што з гэтымі ведамі, которые мелі людзі, Бог іх не насілуе. І яны пішуць Божае аб'яўленне, важныя кнігі, згодна з тым, што ў іх галовах ёсць. Некалі мой выкладчык па Бібліі казаў такую класную фразу, казаў, калі б Біблія ўзнікла ў наш час, то яна пісалася па ўсім правілам фізікі, хіміі, астраноміі, которые у нас сёння ёсць. А паколькі яна ўзнікла тады, а Біблія пісалася на працягу некалькіх стагоддзяў, то ужываліся тыя веды, которые былі тады. І таму дакумент касцёла Ватыканскага сабора кажа, што каб зразумець Біблію, трэба ведаць кантэкст гістарычны, трэба ведаць літаратурны жанр. А што такое Біблія? Гэта кніга кніг. Тут больш за 70 розных кніг. І гэта розны жанр. Это кнігі мудрасці, это кнігі гістарычныя, гэта летапісы, гэта заканадаўства, праўныя рэчы, это літургічныя, гэта як справаваць там культ, як ахвяру рабіць. Это
гэта паэзія, гэта прароцкія кнігі, апакаліптычны жанр, который кажа пра апошнія часы, это розныя літаратурныя жанры. І іх трэба улічваць. Гэта значыць, што нешта мы разумеем даслоўна, нешта пераносна. Карацей кажучы, каб зразумець Біблію, трэба ведаць дапаможныя навукі. Трэба ведаць кантэксты гістарычны, трэба ведаць літаратурны жанр, трэба ў нейкай ступені прабаваць думаць так, як думаў той чалавек, который пісаў. Пад натхненнем Божым, але ўсё-такі ягоны рэсурс чалавечы трэба улічваць. І пра гэта кажа сабор, дакумент. Другі крытэрый, гэта першы крытэрый, як чытаць Біблію, улічваць вось кантэкст. Культурны, гістарычны, літаратурны. Другі крытэрый, як чытаць Біблію, кажа сабор, гэта тэма адзінства Пісання. Паглядзіце, што Христос, калі прыходзіць на зямлю і пачынае прапаведаваць, ён пастаянна цытуе Стары Запавет. Прычым цытуе розныя кнігі. Таму што ёсць такая дзіўная рэч, што яны, кнігі гэтыя людзі, натхнёныя Духам Святым, у розныя часы, которые пісалі гэтыя кнігі, але паколькі это было натхненне Божае, то яны узаемна сябе дапаўняюць. І таму мы пазней трошку пра гэта будзем гаварыць, ёсць такое паняцце паралельныя месцы. Мы чытаем, напрыклад, фрагмент Евангелія, і дзе гэтая тэма раскрываецца яшчэ ў іншых Евангеліях альбо ў іншых кнігах. І гэта розныя методыкі паралельных месцаў. Пра гэта мы далей будзем гаварыць. Карацей, Біблію трэба разумець цэласна. Вялікая праблема, калі людзі пачынаюць з кантэксту вырываць. Гэта не адкрывае нам помыслу Божага, замыслаў Божых. І таксама я лічу, што часам можна, як некаторыя веруючыя практыкуюць, наўгад адкрыць Біблію. А што мне Бог сёння скажа такім гадательным спосабам? І, канешне, Бог праз рознае гаворыць. Ён можа нават прагаварыць праз фільмы свецкія, праз выпадковых людзей, а ўжо тым больш праз выпадковыя тэксты Святога Пісання, которые натхнёныя Богам. Але вось гэтае адкрыванне наўгад, яно не адкрывае нам замыслаў Божых і спосабу мышлення Божага. Таму я даволі да яго крытычна. Я яго не перакрэсліваю, што Бог, што мне рабіць такі? Дай-ка я зараз памалюся, адкрыю, і ты мне нешта тут адкажаш. Я сам некалі там у маладосці нешта такое час ад часу рабіў. Кажу, не выключаю там, што так часам можа быць, але ўвогуле это нездарова. Таму што трэба цэласна глядзець. Трэба ідэю Бога лавіць, яго спосаб мышлення. І пра гэта таксама кажа сабор. Это другі крытэрый разумення слова цэласнае. Пісанне само сябе тлумачыць. Ёсць такая логіка. Трэці крытэрый – гэта крытэрый духоўны. Паколькі Біблія пісалася пад натхненнем Святога Духа, і людзі, которые пісалі, былі натхнёныя Святым Духам, то і разумець Біблію трэба таксама са Святым Духам. А для гэтага трэба маліцца, пакарыцца Святому Духу, таму што Біблію таксама можна ўспрымаць чыста інтэлектуальна, альбо як літаратурны старажытны шэдэўр, нейкі жанр і так далей. Людзі нават няверуючыя вывучаюць Біблію, таму што гэта, калі можна так сказаць, помнік літаратуры, таму што гэта старажытныя рукапісы. Але, каб зразумець, пра што ідзе размова, трэба помач Святога Духа. Это элемент духоўны. Пра это кажа сабор, і ў самой Бібліі пра это таксама будзе напісана ў Новым Завеце, што людзі прарочылі, вадзімыя Духам Святым, і прароцтва трэба разумець таксама ў Святым Духу. Это трэці крытэрый, як чытаць Біблію, як пазнаваць яе. Далей сабор кажа пра актуальнасць Старога Запавету. Біблія складаецца з двух частак: да Хрыста і пасля Хрыста. І Стары Запавет, ён для нас, хрысціянаў, паколькі для нас Христос цэнтр, то ў нейкай ступені ён стаўся неактуальны.
И это такое довольно непростое, тонкое пытание, как бы откинуть Старый Запавет ці не откинуть. Так вось, сабор кажа так, што хаця Христос нас збавіў і заключыў з намі новы завет, новы саюз праз сваю кроў, кнігі Старога Запавету надалей актуальныя, яны вядуць нас да новага запавету. Сабор ужывае такое паняцце «новы завет схаваны ў Старым Завеце», а Стары Завет раскрываецца праз новы завет, ён становіцца зразумелым. То есть яны ўзаемна сябе дапаўняюць. То есть вот ён актуальны для нас. Стары Запавет паказвае педагогіку Бога, як Бог вёў народ, як выхоўваў, ягонае выхаванне. Стары Запавет паказвае духоўны шлях, который прайшоў народ выбраны, дынаміку. І Стары Запавет з'яўляецца дзетавадзіцелем. Такі тэрмін ужывае апостол Павел, і сабор яго таксама узгадвае. Дзетавадзіцель – гэта выхаваўца, нянька. Апостол Павел так будзе казаць, што закон Маісея, который Бог даў праз Маісея, ён нас выхоўвае да нейкага моманту. А пасля мы прымаем тое, што прынёс Христос. І ўжо так трошку ад сябе дадам, улічваючы, што Біблія – гэта ўсё-такі духоўны шлях, это не проста інфармацыя рэлігійная, то мне вельмі спадабалася такая фраза аднаго прафесара дамініканца, выкладчыка, который напісаў, што мы не зразумеем Стары Запавет да таго моманту, пакуль не ўбачым, часта людзі чытаюць Стары Запавет, кажуць, што ён суровы, ён жорсткі, а як так можна было, і так далей. І ён кажа, што мы не зразумеем Стары Запавет да таго моманту, пакуль не ўбачым, што там ветхі чалавек, і гэты ветхі чалавек, ён жыве ў кожным з нас. Што гэтая нянька, которая выхоўвае, гэта не толькі была нянька для Ізраіля. Мы таксама падобным чынам, хоць можа не капіруючы ўсяго, што ў Старым Запавеце, гэтай жорсткасці і так далей, але мы таксама праходзім гэты духоўны шлях. І мне гэта ідэя вельмі спадабалася. Таму што, канешне, у Хрысце, ў Новым Завеце мы пачуем новыя тэмы, але логіка Старога Запавету перш за ўсё засноўваецца на правілах, і яны на пачатку абсалютна неабходныя. Дзецям мы не чакаем ад дзяцей зрэласці, у каго ёсць дзеці. Мы не чакаем, што яны адразу зразумеюць, што ў разетку не трэба лезці, што там не трэба ў газ, у агонь, там кіпень, каб не вылець на руку. Мы ім проста забараняем. Гэта можна, гэта нельга. Гэта бяры, гэта не бяры. І не тлумачым да таго моманту, пакуль яны не пачнуць разумець. І таму гэты шлях праходзіць, у прынцыпе, кожны чалавек. І мы таксама. Таму ў нейкай ступені Стары Запавет для нас таксама такі актуальны. Але, кажа сабор, трэба лічыцца з тым, што ў Старым Запавеце, ў кнігах Старога Запавету, даслоўна, сабор кажа, рэчы часовыя і недасканалыя. То есть ёсць такія моманты, которые ўжо не актуальныя для нас, хрысціянаў. Што пра Новы Запавет? Новы Запавет, кажа сабор, мае большае значэнне, чым Стары Запавет. Бо Христос ёсць Слова Бога. Пра гэта мы чытаем у Евангеліі ад Яна, што Христос ёсць Словам, которое было спрадвечнае. І цяпер таксама у моманце нараджэння Хрыста ці прыходу ў гэты мір Бог Айцец прагаварыў да нас. Вельмі класна пасланне да габрэяў гаворыць. Здаўна прамаўляў Бог да айцоў нашых праз прарокаў, а ў апошнія дні прамовіў да нас праз Сына. І калі мы разважаем, што Біблія і наша вера – гэта аб'яўленне Божае, Бог адкрываецца, Бог аб'яўляе сябе, Бог гаворыць з намі, то найбольш громка, найбольш ясна Бог прагаварыў праз свайго Сына. На гэта звяртае ўвагу сабор. Новы Завет
ён, канешне, мае першаснае значэнне ў параўнанні да Старога Запавету. І таму, што Христос ёсць збаўца. І, як па мне, то тут яшчэ такая цікавая думка, што, аказваецца, увогуле ёсць рэчы першасныя, ёсць рэчы фундаментальныя, ёсць рэчы, з которых трэба пачынаць. І менавіта таму, калі людзі пачынаюць чытаць Біблію, ўжо трошку забегаючы наперад, я лічу трошку памылкай, што мы адразу з першых старонак Бібліі пачынаем, бо мы там сустрэнемся са Старым Запаветам. Мы сустрэнемся з кнігай быцця, пасля кніга выхаду і так далее. І многія людзі, проста яны ўпіраюцца, яны не разумеюць, яны далей не могуць чытаць. Я думаю, што якраз такі гэтая логіка сабора пра тое, што ўсё-такі Новы Завет, а перш за ўсё Евангелие, гэтыя 4 кнігі Новага Завету, яны займаюць першае месца. І па ідэі з гэтага трэба пачынаць. Таму б я асабіста, ўжо так забегаючы наперад, калі пачынаем чытаць Біблію, я параіў бы перш за ўсё пачаць з 4 Евангелияў, пасля ўсе астатнія кнігі Новага Завета і пасля толькі пераходзіць да Старога Запавету. І думаю, што это было б самае правільнае, таму што ёсць сапраўды рэчы першасныя. А што такое Евангелие? Гэта тое, што гаварыў Христос. Іншыя кнігі Новага Завета натхнёныя Духам Святым, але гэта ўжо вучні Христовыя, апосталы. Некаторыя з іх. Але тое, што гаварыў Христос, это Евангелие. І нас перш за ўсё гэта цікавіць. Не згубіць галоўнае. І вось у гэтым моманце яшчэ хачу ад сябе таксама дадаць, што гэтая логіка саборная, што нас перш за ўсё абавязвае Новы Завет і перш за ўсё Евангелие, таму што там Слова Христовае, а яно ёсць Словом жывым, которое збаўляе нас. І вось гэтая логіка, яна для мяне шалёна важная, таму што вось якраз такі галоўнае мы паспяхова і губляем, і згубілі. Мы як хрысціяне, як католікі. І гэта не толькі, мы часам думаем, мітусня. Што мы справамі рознымі занятыя, там у нас няма часу памаліцца, ў касцёл там схадзіць, мы губляем важнае. Не толькі па этой прычыне. Мы губляем важнае таксама нашай пабожнасцю. Таму што традыцыя і пабожнасць, яны давялі многіх да таго, што мы Слова Христовае так і не пачулі і не чуем. Тое, што мы чуем, будзьма шчырыя, на святой імшы, гэта маленькія фрагменты. За цэлы год мы не чытаем усяго Евангелия. Гэта маленькія фрагменты, у нас няма часу нават прызадумацца, унікнуцца, разабрацца, пра што ідзе размова. Это фрагменты вырваныя з кантэксту часта. Я ўжо маўчу пра тое, што святар часам каментуе гэтыя фрагменты Евангелія, часам не каментуе, часам зусім іншыя тэмы нейкія там гавораць. І ў выніку вось этот мінімум, то есть людзям не адкрываецца Слова Божае ні грама. І гэта вялікая катастрофа. Это пытанне пра тое, што можна згубіць галоўнае, прычым нашай пабожнасцю. То есть можна адпраўляць набажэнствы, можна маліцца Марыі, можна мець культ святых, можна выконваць там нейкія нашыя правілы і традыцыі і разам з тым галоўнае прапусціць. То есть гэта цалкам рэальна, я тую карціну назіраю, і яна катастрафічная на самой справе. І, на жаль, так часта выглядае. У старажытным касцёле, калі адпраўлялася літургія, святая імша, то адно з першых апісанняў гаворыць, што яны чыталі Біблію, кнігі біблійныя, столькі, сколькі дазваляў ім час. Не 5 хвілін, як у нас. Я ўжо маўчу пра гэтыя моманты, калі выйдзе нейкі міністрант, который бэкаць-мэкаць прачытаць не можа, бо ён сам, бедалага, не разумее, пра што тут размова ідзе.
Ну як это можна прачытаць, калі ты сам не разумееш, от пра што тут? Вот. Ну, а як тады іншым зразумець? Да. И вот эта вот картина, конечно, она катастрофичная для нас на самой справе. Да. И первые христиане, когда отправляли мшу, яны читали Библию столько, сколько часом дозволял читать. Вот, яны ведали яе. Яны уникали, яны разбирали, яны познавали. Богатейшие имели фрагменты дома, нечто там дома могли читать. У большасці, конечно ж, люди бедные не имели дома никаких ни книг, ни рукописов. Яны вот разом збираліся і разбирали. У нас зараз ресурсы, каб пазнаць тое, што гаворыць Бог, тое, што галоўнае. У нас огромнейшие ресурсы. Кожны можа купіць Біблію, адкрыць у інтэрнэце, скачаць, чытаць, шукаць каментары. І таму я думаю, што перад Богом мы не шмат знойдзем апраўдання. Нашыя продкі, магчыма, яшчэ маглі знайсці апраўданне, бо нават там школы не сканчвалі і дома Бібліі не мелі, а пасля быў камунізм, было забаронена і людзі проста не ведалі. Цяпер нам апраўдання вялікага не будзе, улічваючы ўсе нашыя рэсурсы і магчымасці. Ну, і вот этот момант фундаментальны, да, і мне он вельмі падабаецца, што сабор так яго прапісвае. Вот все адно як вот такія. Першы крок, другі, трэці. Першы крок – гэта Евангелие, другі крок – гэта астатнія кнігі Новага Завета, трэці крок – гэта Стары Запавет. Пахвалёны Езус Христос.